нават вастрасловы адразу ж пачалі жартаваць нашы беларускія, што мяне палохае не міністр культуры, а культура міністр. Адна плынь – это калі мастак маляваў все так, як в жыцці, а другая плынь – это тое, што шырокая публіка называла «ну так, всякае дзіця намалюе». Страх перед новым, паўтор даўно усім вядомых гатовых ісцін, нецярпімасць да нязвыклай выстрани пастаноўкі пытання або мастацкай формы, боязь усякага руху думкі. Усе гэтыя наступствы культу асобы Сталіна шмат у чым вызначаюць прычыны нашых адставанняў. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. З вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягель Ганна. Рада вас вітаць у чарговым выпуску з чарговай, неверагодна цікавай тэмай. Гэты выпуск падрыхтаваны пры падтрымцы онлайн-гіпермаркету 21 век бай. У сярэдзіне выпуску вас чакае наша сумесная рубрика. Калі ласка, не переключайцеся, там будзе нешта цікавае пра жыццё і побыт беларусаў у розныя гістарычныя перыяды. Напэўна, год таму мы ўжо сустракаліся з сённяшнім госцем, і тады мы з ім размаўлялі паводле кнігі, якая яшчэ толькі публікуецца. І вось яна выйшла, але сёння мы будзем гаварыць па больш такой шырокай тэматыцы. Я рада вітаць сёння ў студыі Александра Александровича Гужалоўскага, доктара гістарычных навук, прафесара і аўтара кнігі не адной, але ў дадзены момант вось выйшла з пылу з жару амаль што кніга «У светлую будучыню беларускае грамадства эпохі адлігі 1953-1968 год». Вітаю. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, пра што мы будзем сёння гаварыць? Натуральна, што частку гэтай кнігі, частку зместу гэтых кніг мы абмеркавалі ў мінулы раз, але даволі не ўсё. І нават не ўсё тое, што мы дамовіліся сёння абмяркоўваць, ёсць у гэтай кнігі. Пра што мы будзем гаварыць сёння? Мы будзем сёння размаўляць пра тое, што аб'ядноўвае любое грамадства і всех людзей, якія пражываюць на планеце Земля, мы будзем размаўляць пра культуру. Культуру эпохі адлігі, а больш канкрэтна пра тое, якія трансфармацыі адбыліся з нашай культуры. Гэта адносна кароткі прамежак часу, які з майго пункту гледжання пачаўся ў 1953 годзе і скончыўся ў 1968 годзе. Вот тэма нашай размовы. Ці ёсць нейкая спецыяльна, можа быць, назва для культуры гэтага часу, эпоха, як-небудзь яе называюць? Ну, ее вы можете сустрэць у літаратуры назву шестидесятнікі, культура шестидесятнікаў, людзі гэтай эпохі, шестидесятнікі. Ну, вот их звычайна называют пакаленне людзей, якія нарадзіліся недзе там у канцы 20-х, 30-х гады 20-го стагоддзя і сваёй творчасцю у галіне літаратуры, музыкі, тэатра, кіно вот змянілі тот вот культурны ландшафт, які нам пакінула эпоха сталінізму ў 1953 годзе і в значнай ступені не толькі маё, але і ваше пакаленне, яно вырасла вот у культурным кантэксце, які быў створаны шестидесятнік. Але вось гэта характэрна, вось 60-е гады, гэта такі культурны бум, змены не толькі характэрны для Савецкага Саюзу. Гэта і ў заходняй Еўропе, там французскае кіно 60-х гадоў, таксама мае асаблівасці. Ці можна сказаць, што гэта ўвогуле нейкая такая сусветныя змены такія ў культуры былі? Ну, можна і так сказаць, што можна знаходзіць паралелі паміж тымі культурнымі працэсамі, які адбываўся ў заходняй, паўночнай Амерыкі, заходняй Еўропе і СССР. Да, конечно, можна знаходзіць гэтай паралелі. Вот. Но я бы так вот не шукал таких прямых вот залежнасцей нейкіх, узаемазалежнасцях. Я все ж таки тут дастаткова было закрытае грамадства, развівалася па ўласным сцэнарыю. І, конечно, вот кропка адліку, это была смерть правадыра. Смерть правадыра, якая кардынальным чынам змяніла все, што далей адбывалася. Ну, конечно, не толькі ў культуры, і в эканоміке, і в грамадстве, і в соцыуме. Но калі ў нас сёння размова пра культуру, то вот скажем так, што культура стала зусім іншай. Тады лагічнае пытанне, якой яна стала? Якая вось новая парадыгма ў гэтай культуры з'явілася? Ну, спачатку давайте вот пачнем з дзяржаўнага такого вот формата,
Ну, па-першае, з'явілася ў 1953 годзе смерці правадыра Сталіна, з'явілася міністэрства культуры, то агенцтва, якое было абавязана забяспечваць развіццё всей культурнай сферы. Вот як это не парадаксальна, але до 1953 года в Савецкім урадзе не існавала такой вот структуры, якая адказвала за развіццё культуры. Всеми культурнымі аспектамі развіцця савецкага грамадства ў сталінскі час займалася Народны камісарыят асветы. Ну, там, скажем, с 1945 года это был комитет по культурно-осветницким там, развитию там, и так далее. Но вот специальное ведомство возникает в 1953 году. Это было знаковой подеей. И, до речі, першим кіраўніком Міністэрства культуры СССР стаў добра вядомы вам Пантельмон Кондратович Пономаренко, вот, які пасля смерти Сталина уже скажем, вполне милость. Вот. И его отправляют вот как раз кіраваць советской культурой. Тут у нас в Беларуси першым министром культуры робіцца Рыгор Кісялёў, які таксама прыходзіць з партапарату. Вот. Человек, які не меў, так скажем, такого непосредного такого великого культурного статуса. Нават вострасловы адразу ж пачалі жартаваць наши беларускія, что меня полохае не министр культуры, а культура министр. Вот такие жарты. Ну, вот. Ну, это человек, які вот фактично вот на працягу всей этой эпохи он кіраваў от культурной сферы. Ну, ведаеце, можно на гэту з'яву з'яўлення вот этой культурной агенции этой, можно поглядзець з іншого боку и сказать, что ну вот з'явился еще один инструмент для контроля над творчестью, да, над культурным процессом. Вот был отдел культуры в ЦК, а вот зараз еще з'явилось Министерство культуры, якое ажыццяўляе еще такой двойный контроль над культурным процессом. Ну, конечно, нельга зводзіць разумение вот Министерства культуры, советского Министерства культуры выключно до таких вот контролирующих цензорских функций. Нет, конечно. Я думаю, что в целом з'явленне такой структуры это таксама сведчыла про разворот нейкі, іншае разуменне месца культуры ў савецкім грамадстве у самым высокім эшелоне ўлады. Ну, в нашем выпадку это Микита Сергеевича Хрущева, які, конечно, мы разумеем, что эти рашэнні сыходзілі вот с этого так званого коллективного кіраўніцтва, якое пришло на змену Сталину, кіраўніцтва СССР. Так что вот это что тычыцца фармального боку. Ну, з іншого боку, мы можем казаць про іншае разуменне культуры з боку творцаў. Я вот принес цитату сегодня. Газета «Литература мастацтва» адразу ж пасля 20-го съезда замещая перадавицу. Работники мастацтва не потерпят, я подкреслю слово «не потерпят», это ультиматум, фактично, не потерпят далей павярхоўнага дылетантскага кіраўніцтва без глыбокага вывучэння і разумення спецыфікі мастацтва. Вось чаму ва установы мастацтва трэба падбіраць такіх кіраўнікоў, якія хочуць працаваць па-новаму, умеюць развіваць ініцыятыву, творчасць нізавых работнікаў мастацтва. Багацце мастацкай творчасці, у першую чаргу, справа тых людзей, якія непасрэдна ствараюць яго, мастакоў, кампазітараў, рэжысёраў, акцёраў і іншых. Ну, вот такой манифест такой вот, да, звещая в литературном, адразу ж пасля 20-го съезду, які сведчыць про тое, что люди подняли голову, пачалі размаўляць. Паступова пачынае знікаць вот это вот страх, вот это, яким было сковано все советское громадство, грубо кажучи, с 29 по 1953 годы. Так что, да, вот такие новые абсолютно з'явы в культуре. Ну, и я бы сказал, что на таким глубинном уровне отбываются не менш важные процессы. Ну, по-перше, зникая модель и монополия Москвы як адзінай крыніцы модернизации союзных республик. Крыху прочиняется железная заслона. И, конечно же, праз вот эту вот щелины, праз железную заслону з'являются фильмы, з'являются музыка, з'являются книги, з'являются театральные пьесы, якія в значной степени уплывают на наше громадство и на разумение творчего процессу вот тых, кто его непосредственно стварает тут, на нашей белорусской глебе. Ну, и, конечно же, отбывается переасэнсаванне национального мастацтва в этот час. Ну, пачынаюцца такие выступленні, зноў-таки, на сторонках прессы, где мы бачым пратэст з боку наших. Пераважна, конечно, это была моладзь,
нацыянальна арыентаваных нашай інтэлігенцыі пратэст супраць такого дэкаратыўнага статуса беларускай культуры, якое яна набыла вот у 40-е, 50-е, першай палове 50-х гадоў, і насычэнне вот беларускай культуры такімі сапраўднымі сэнсамі. І гэта таксама была прыкмета часу. Так, то бок у нас, канешне, ўсё значна змяняюцца абставіны. А якім чынам вось гэтыя новыя накірункі культуры, новыя адносіны да культуры выражаліся ў канкрэтных галінах культуры? Давайте пачнем, напэўна, з літаратуры. Так, вот першае, што хацелася бы тут адзначыць, это пачынаючы з 1955 года у Беларусь пачалі вяртацца рэабілітаваныя літаратары, ацалелыя пасля сталінскіх рэпрэсій. Вот першымі яшчэ да 20-го з'езду бачылі радзіму паэты Андрей Александрович і Алесь Звонак, празаікі Алесь Пальчэўскі і Янка Скрыган. У 1956 годзе рэабілітавалі Станіслава Шушкевіча, Сергея Грахоўскага, Ларісу Генеўш і іншых. Некаторыя з рэабілітаваных набылі высокі дастаткова статус у савецкім грамадстве. Дастаткова сказаць, што такі, напрыклад, Уладзімір Дубоўка той жа, ён атрымлівае прэмію імя Янкі Купалы за зборнік вершаў «Палеская рапсодыя». Лариса Генеўш тая ж атрымлівае магчымасць выдаць зборнік вершаў свой. Невадам з Нёмана, это, правда, адбылося ўжо так крыху пазней, у 1967 годзе, тым не менш. Рэабілітаваным пісьменнікам даюць кватэры, ім ствараюць там умовы для творчасці. Просяць прабачэння за то, як абышліся з імі сталінскія хады. З'яўляецца нават лагерная літаратура, бо у нас мы так калі пачынаем казаць пра пра вопыт зэкаў, гулага, які ўвасоблены быў літаратурныя творы, мы звычайна ўзгадваем Салажаніцына і там Шаламова, арыентуемся на расійскі. Я думаю, якраз можна і в кантэксце нашай размовы ўзгадаць пра аўтабіяграфічныя нататкі Звонака, пра сваю аповесць Скрыгана, пра памятныя сустрэчы Хвідаровіча. Это все творы, якія пералічыў, якраз яны прысвечаны лагернаму вопыту, які людзі перажылі. Так што ў нас ёсць беларуская лагерная свая літаратура, пра гэта таксама не варта забывацца. Пісьменнікі, якія не былі там, яны пачынаюць таксама уводзіць тэму рэпрэсій у кантэкст сваіх твораў. Напрыклад, у Івана Шамякіна «Сэрца на далоні» падпольшчыца Зося, звяртаючыся з нацысцкага канцлагеря, па вяртанні яна адразу ж адпраўляецца ў ГУЛАГ. Другі лаўрэат сталінскай прэміі, як і Іван Шамякін, Аркадзь Куляшоў, добра нам вядомы яшчэ з нашых школьных падручнікаў па беларускай літаратуры. Ён звяртаецца да сваіх рэпрэсаваных аднакурснікаў па Масціслаўскаму педагагічнаму тэхнікуму 30-х гадоў, з Мітраку Астапенку і Юлію Таўбіну. І перед нами тут уже абсалютна зусім іншы Куляшоў, якого мы не ведаем. Што ён піша. «Сябры мои, пад пустак дыванамі, ці не абрыдла безназоўнасць вам? Дзе дзверы, што замкнуліся за вами? Як вас знайсці, якіх пытацца брам? Маўчыць нябыт каменных пліт паважных, дзе з надпісаў даджы змываюць пыл. Там я блукаў, але імёнаў вашых не адшукаў на вокладках магіл». Нечаканы, правда? Да, нечаканы абсалютна Куляшоў. І адначасова з'яўляецца так званая афіцэрская проза. Кнігі, дзе перасэнсаваны вопыт вайны не з каманднага пункта генеральскага ці маршальскага, але з акопа, якім малодшыя афіцэры знаходзяцца побач з салдатамі, якія у іх зусім іншая ваенная праўда, не тая, якую у сваіх мемуарах падаюць нам военачальнікі высокія, але фактычна это салдацкая, скажем так, правда вайны. І, канешне, увасабленнем, сімвалам этой салдацкай, бо
офіцерскай прозы, як яна вайшла ў гісторыю савецкай літаратуры, был, канешне, Васіль Быков. І я, ведаеце, вот прапаную вам просто, давайте я его просто пералічу, не буду я распавядаць пра... Я не філолог і не, напэўна, не буду спрабаваць так дылетантскі характарызоўваць. Вот. Давайте я просто пералічу творы, буду называть гады, а вы в суадносці это с рамками хроналагічнай адлігі. Вот. Значит, вот военную тему увогуле пісьменнік пачаў у журавліным крыку 1959 год. І далей третья ракета 61 год, пастка 1962 год, альпійская баллада 1963 год, проклятая вышыня 1968 год. Вот как раз вот это вот все вот самые знакомитые творы Быкова как раз являются вот самые такие вот свободные, либеральные годы адлігі. Вот это первая полова, сярэдзіна 60-х годов. Ну и Олесь Адамович, наш славуты Олесь Адамович, ён таксама прапанаваў сваю ўласную правду пра вайну і зрабіў гэта у рамане «Вайна пад стрэхамі» ў 1961 годзе зноў-такі. Да? Так што вот такая вот сторонка вельмі важная, якая сведчыць пра новыя з'явы эпохі адлігі. Владимир Караткевич, давайте таксама тое самае, вот, ну, цяжка, вот, напэўна, нельга так казаць, ці быў бы Караткевич, ці Быкаў, калі б не было адлігі. Вот былі б они, ці не былі. Ну, конечно, яны былі б, да? Но напэўна гэта былі б іншыя зусім і аўтары, і это былі зусім іншыя творы. Вот. Но вот давайте подобный прием скористаем. Я назову творы Караткевича, буду называть годы, калі они з'явились. Вот самые знакомитые вот творы, как сегодня сказать, брендовые. Да? Роман Ракута, 1961. Дикое полевание короля Стаха, 1964. Ладья роспачи, 1968. Значит, романы. Колосы под серпом твоим, 1965. Христос приземлился в Городне, 1966. Ну, знову-таки мы бачим, что лепшие вот такие вот самые знакомитые творы его з'являются вот в этот период советского громадства, коли можно было зробити это глиток свободы. Ну, то бок, мало, тут же такая справа, мало было написать гэтыя творы, трэба было добиться, каб іх апублікавалі. І тое, што яны апублікаваны былі ў гэты час, таксама сведчыць пра тое, што ну, вось, можна было на гэтыя тэмы ўжо нейкім чынам размаўляць і гаварыць. Да, конечно, ў гэты час паралельна вот с тымі працэсамі, якія адбываліся у пісательскім цэху, адбываліся вялікія трансфармацыі у цэнзуры, у галоўліце СССР і БССР, які згубіў свой статус такой вот усеабдымного такого контролирующей структуры. І ён значна скараціўся і ў штатным адносінах, і з'явіліся такія вот сферы, якія ён уже больш не кантраляваў і не ўплываў. І ввогуле адбывалася такая барацьба паміж рознымі такімі вот групоўкамі у партыйным кіраўніцтве савецкім, які по-рознаму разумелі задачы цэнзуры. Сярод такім сталінскім, умовно кажучи, нащадкамі Сталіна, які па-ранейшаму бачылі задачу цэнзуры ў такім татальным кіраўніцтве всёй культурнай сферы, і рэфарматарамі, якія патрабавалі скарачэння і змяншэння вот этих вот аб'ёма этой работы галоўліту. Так што да, вот это таксама дало магчымасць, безумоўна, вы вельмі трапна падмецілі вот этот. Гэта спецыяльная рубрыка, якую мы робім з онлайн-гіпермаркетам 21 век Кропка.бай. У перыяд, пра які мы гаворым, панавала планавая эканоміка, і нават калі у вас былі грошы, не так-то было проста ўзяць і купіць нейкія рэчы. І характэрнай такой рысы для перыяду адлігі была такая з'ява, як дэфіцыт. А справа ў тым, што структура савецкай эканомікі, яна ў большай ступені апеквалася военно-прамысловым комплексам, а вось рэчы шырокага побыту, адзенні і гэтак далей, яны ствараліся і фінансавалася іх стварэнне па такому астатачнаму прынцыпу. Таму якасныя рэчы, а тым больш высокаякасныя рэчы, яны з'яўляліся заўсёды ў дэфіцыце. І гэта прыводзіла, канечне, да такіх цікавых з'яваў. Па-першае, з'явай былі чэргі. То бок, калі нешта з'яўлялася ў магазинах, то людзі станавіліся ў чэргі, каб паспець гэта купіць. Другой была з'ява, гэта спекуляцыя, калі купляліся рэчы, у тым ліку праз працоўнікаў гандлю, з-пад палы альбо на чорных рынках і гэтак далей. Па-трэцяе, такая з'ява, як
фарцоўка. Калі такія рэчы, там джинсы, напрыклад, яны купляліся ў замежнікаў і прадаваліся таксама з-пад палы. Так, вось гэтыя рэчы, яны прадаваліся на чорных рынках. Яны ствараліся стыхійна. Так, напрыклад, у Мінску такі чорны рынак быў у першым паліграфічным завулку гораду Мінску, і дзе ў кожную нядзелю збіраліся людзі і прадавалі розныя рэчы. Так, у газеце «Савецкая Беларусія» такім чынам характарызаваўся гэты чорны рынак. Ёсць нямала сталых кліентаў, якія для выгляду трымаюць старыя паношаныя рэчы, а пад палой маюць прыгожую ваўняную кофтачку, мадэльны абутак, адрез на сукенку, дэталі ад веласіпедаў і радыёпрыёмнікаў. Некаторыя чорныя рынкі дзейнічалі на афіцыйных пляцоўках, побач з гарадскімі рынкамі, але таксама, скажем так, гандлявалі з-пад палы. Такім таксама шчыліны ў жалезнай заслоне з'яўлялася таксама горад Брэст, як памежны горад. І там, карыстаючыся магчымасцю, прыязджалі родзічы да савецкіх грамадзянаў з Польскай рэспублікі і таксама вельмі інтэнсіўна везлі розныя рэчы. Напрыклад, каніну, напрыклад, адзенне, валюту ў тым ліку і гэтак далей. Ось у Брэсце такім месцам, напрыклад, дзе можна было купіць і прадаць падпольныя рэчы, з'яўляўся гарадскі туалет каля будынку ЦУМа. Гэта я ведаю з успамінаў яшчэ маёй маці, якая якраз у гэты час жыла ў горадзе Брэсце. Сёння такіх сказанасцяў няма з набыццём высокаякасных рэчаў. Заходзьце, калі ласка, у каталог онлайн-гіпермаркета 21 век бай і нічым сабе не адмаўляйце. І карыстайцеся, калі ласка, промакодам «Дзягель» на зніжку 7% на ўсе тавары, акрамя і так акцыйных. Карыстайцеся на здароўе. Разумела. А што тычыцца выяўленчага мастацтва? Ну вось мне, як у такога дылетанта ўсё ж такі па гэтай сферы, адразу успамінаецца знакаміты, ну скажем так, у двухкосе наезд Хрушчова на абстракцыяністаў. Як можна характарызаваць беларускае мастацтва гэтай эпохі? Ці характэрныя былі вось нейкія новыя з'явы для беларускага мастацтва? Ці у нас усё так было больш памяркоўна? Ну, тут трэба нам будаваць вот адказ на ваше пытанне. Я так разумею, трэба будаваць у такой вот барацьбе старога з новым, такіх супярэчнасцяў увесь час, якія адбываліся на ніве культуры в эпоху адлігі. І вот, напэўна, у выяўленчым мастацтве якраз вот эта барацьба праявілася найбольш такой канфліктнай, можа быць, форме, якую засведчвалі вот мемуары Бариса Заборова, добра нам вядомага. Ён в 1961 годзе сканчае Сурикаўскі інстытут в Москве, ну і по размеркаванню, як в той час это практыкавалася, вяртаецца ў Мінск і з'яўляецца ў сядзібе Саюза мастакоў БССР. І вот далей я зацытую фрагмент яго ўспамінаў. Я ўвайшоў у будынак Саюза. У прылазніку тоўпіліся творцы. Праз галовы тых, хто стаяў наперадзе, усе гуртам засяроджана чыталі прышпіленыя на стэндзе друкаваныя старонкі. Я пацікавіўся. Гэта былі літаратурна сфармаваныя гатовыя назвы карцін, прапанаваныя аддзелам культуры ЦК і Міністэрствам культуры БССР да будучай рэспубліканскай выстаўкі. Растлумачу сённяшняму чытачу. Мастак, які абраў які-небудзь сюжэт з названых, да прыкладу, «Дагонім, перегонім Амерыку» па вытворчасці мяса і малака, мог прапанаваць мастацкай радзе эскіз і падпісаць дамову на карціну. Пасля падпісання дамовы мастак атрымліваў аванс, а пазней, калі будзе выраблены высокамастацкі прадукт на зададзеную тэму, поўны разлік. Тут жа на стэндзе былі прышпіленыя фотаздымкі рэальных герояў сацыялістычнай працы, калгасніц, даярак, з прапановай напісаць іх партрэты з аплатай камандзіровачных і перспектывы багатых беларускіх вячэр з мясцовай самагонкай. Я выйшаў на вуліцу зусім раздушаны. Такого ўзроўню рабства я ўсё ж не чакаў. І мне стала зразумела, што ніколі на гэта не падпішуся, не пакладу добраахвотна галаву на гэту гільяціну. Уж калі ілюстраваць вырашыў для сябе, то лепш літаратуру. І так Забораў стаў графікам. З жывапісца стал графікам. І мы ведаем его якраз шматлікія ілюстрацыі да розных класічных твораў літаратурных. І да жывапісу ён вяртаецца ўжо пасля эміграцыі. Уже в эміграцыі непасрэдна.
Вот. Так што вот якраз гэты ўспаміны перадаюць тую непрымальную вот форму арганізацыі, звядзення мастацтва выяўленчага да абслугоўвання нейкіх ідэалагем, якія спускаліся зверху з улады, непрымальнасць маладого пакалення, іх абсалютна розная, адрозная ад класікаў жывых, вот, якія узначальвае Саюз мастакоў БССР у той час. Абсалютна непрыманне такого вот разумення старого мастацтва. Іх адыход ад, еще не гучала гэта слова ў нашай сённяшняй размовы, іх адыход ад сацыялістычнага канону, які цалкам панаваў ва ўсёй савецкай культуре сталінскага часу. Канфлікт, які вот все больш і больш набірал абароты в Саюзе мастакоў Беларусь, БССР паміж моладдзю і класікамі, ён увасобіўся ў спецыяльную, думаеце, спецыяльная была пастанова Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Беларусь ад 16 чэрвеня 1964 года аб рабоце Саюза мастакоў. Іх некалькі раз перад этой пастановай некалькі раз запрашалі. Іх запрашаў Марцаля, які ўзначальваў аддзел навукі і культуры ЦК, спрабаваў іх памірыць, спрабаваў іх паразумець. Но канфлікт был настолькі жорсткі, што вот патрабавала спецыяльная пастанова, пасля якой канфлікт больш-менш сцішыўся. Але вот под водой, я кажу, под водой этот канфлікт працягваўся, мы разумеем. Увогуле, савецкае выяўленчае мастацтва пачало падзяляцца на такіх две плыні. Адна плынь – это калі мастак маляваў все так, як в жыцці, а другая плынь – это тое, што шырокая публіка называла, ну так, всякое дзіця намалюе. І вот это вот тое, што так всякое дзіця намалюе, это было новой такой вот мастацкай шчырасцю. Ну, ввогуле, яшчэ таксама неабходна мне, напэўна, прыгадаць адзін тэрмін такі мастацтвазнаўчы, як суровы стыль, які якраз з'яўляецца в гэты перыяд. І ён характарызаваўся такім вось аскетызмам, з нарачытай грубасцю, і его імператывам гэтага стыля якраз было вот это вот казаць правду, незалежна ад таго, наколькі она цяжкая, наколькі она горкая мне была. І вот якраз вот этим суровым стылем аб'яднала творчасць вот этого периода 60-х годов таких наших уже сёння классиков белорусского мастацтва, как Май Данцик. Вот, это его манифест был, это твор «Новосельцы», где сидят молодые будовники у пустым покое. Ну, там есть особая история, его цензурная история этого твора есть, когда его примушали написать, там, дописать выставкам, дописать некие там элементы добрабыту, якія павінны чаравічкі ён дамаляваў. Да, чаравічкі. А потом замаляваў их обратно пасля цэнзуры. Обратно, да. Вот. Это з'яўляецца такі моцны творца Георг Ващенко, які заявляе про себя натюрмортом, до речі, цикламены, якая атрымлівае яна зарабіла фурор на маладзёжнай рэспубліканскай маладзёжнай выставкі ў палацы мастацтваў. І адразу ж ён был абвінавачаны ў фармалізме. Ну, конечно, это Георгий Поплавскі, без якого таксама сённяшняя гісторыя беларускага мастацтва просто мы не можам уявіць, а тады это таксама вот ён адзін з тых, хто ствараў гэты вот суровы стыль у беларускім мастацтве, і першая яго персанальная выстава адбываецца якраз карціна в гэтым стылі «Паўночны Казахстан» 1964 год, потым ён едзе в Атлантику, ён наймаецца матросам. Поплавскі сваім жыццём увасабляе вот этот вот суровы стыль, суровым стылем свайго жыцця. Ён наймаецца матросам на рыбалавецкі траўлер, адпраўляецца в Атлантыку, малюе там морякоў. Потым адпраўляецца, паказвае жыццё рэвалюцыйнай Кубы тагачаснай. Потым ён у пошуках суровай праўды жыцця ён перасек на рудавозах Арктику. Першую разам геолагі прайшоў камандоры. Подорожнічаў по Індыі. Ну, фантастика. Вот, да, это вот, так что одна з таких вельмі яскравых постацяў на нашым культурным ландшафце. Ну і класіка, зноў-такі, сённяшняга мастацтва беларускага Михаил Савіцкі. Не будзем забывацца на тое, што яго першы знакаміты его твор таксама сведчыў пра адыход ад сацыялістычнага канону. Я маю на ўвазе партызанскую Мадону, якая з'явілася ў 1967 годзе і выклікала вялікае незадавальненне з боку кіраўнікоў беларускай культуры і мастацтва, бо, ну, думайце, толькі што скончылася атэістычная кампанія Хрущёва, і мы набліжаемся да камунізму, які павінен наступіць праз колькі год, і тут раптам
партызаны і мадонны. Якія мадоны былі ў партызанскіх атрядах? Патлумачце, товарищ Савіцкі. Рэлігійны сімвал. Патлумачце, да, мастацкаму савету, товарищ Савіцкі, дзе вы бачылі ў партызанскіх атрядах мадоны? Ну, вось на такія пытанні даводзілася ему адвечаць, і нават пасля таго, як гэты твор набыла Трэцяковская галерея, дарэчы, тое, што сёння мы бачым тут у Беларусі, это аўтарскі паўтор. А першая версія этой карціны знаходзіцца у Трэцяковскай галереі. І нават пасля гэтага вот кіраўнікі Саюза выказвалі думку, што вот эта праца кампілятыўная, што не трэба рабіць ее класіку, она не з'яўляецца нацыянальнай ні па форме, ні па духу. Вот такой вот непростай барацьбе адбывалася, вот з'яўлялася новае у мастацтве. Ну, дадатак да названых прозвішчаў я хацеў бы таксама згадаць Леаніда Шчемелёва, Альгерда Малішэўскага, і вот эти все люди якраз сваёй творчасцю яны пашыралі гарызонты, і яны стваралі вот абсалютна новую такую вот плыню з вялікай цяжкасцю, безумоўна, у барацьбе вот з такой соцрэалізмам. Яны стваралі вот падмурак, можа быць, сённяшняга такого мастацкага працэсу, в якім мы знаходзімся з вами сёння. Ну, насамрэч вельмі цікава, тому што вось тое, што сёння, ну, умоўна кажучы, вывучаецца ў школе як класіка, аказваецца ў той час, гэта было новаторство абсолютно. Да, вот такую вот оптику якраз і дазваляе вот нам сфармаваць вот эту вот книжку, якую вы трымаеце в руках. Она вельмі цікава, бо вот эта вот эпоха, она как бы она гублялася. Вот чаму я взяўся за гэтую тему, бо відавочна гэта вельмі важная эпоха, она размытая, она гублялася вот в этом континууме советского веку, вот этого 20-го. И не хапала вот нам якраз фокуса на каб зразумець сённяшняе наше, дзе мы знаходзімся сёння. Да. А скажите, калі ласка, а вось як грамадства ўспрымала вось гэтыя новыя з'явы, новыя карціны? Яно нейкім чынам, ну вось, як бы сказаць, умоўна кажучы, партызанская мадонна, яна з пункту гледжання савецкага грамадства, на яе ішлі глядзець, альбо гэта была чыста такая номенклатурная барацьба? Ведаеце, я не могу сказаць пра выяўленчае мастацтва, я могу сказаць кіно. Про кіно. Ось давайте про кіно і пагаворым. Давайте про кіно і пагаворым. Тым больш, што як і в выпадку з мастацтвам, адліга беларускае кіно прыйшло з такім даволі значным спазненнем. Вот 50-е годы, все 50-е годы, вся другая полова 50-х годов характеризуется абсолютно суцэльным панаваннем соцреалістычнага метода в беларускім мастацкім кіно. Вот у 1953 годзе выйшла только одна мастацкая картина на Беларусфільме. Это была знакомитая стужка Корж Сабліна «Пяюць жаворонки», и яна вот паўтарала абсолютно стылістыку кубанских казаков, вот, распавядала про заможнае жыццё савецкай Беларусі, ну и так далее. Но вот тым не менш, вот кино з'яўлялася абсолютно вот найпапулярнейшым відам мастацтва. Вот тут, ну, як не згадаць словы правадыра про тое, што кіно з'яўляецца нашим самым важным відам мастацтва. Ну, сапраўды, лічыце самі. Кожны дзень беларускія кінотэатры прыходзіла, я маю на увазе другую палову 50-х, пачатак 60-х годов, кожны дзень у беларускія кінотэатры прыходзіла 300 тысяч человек. 300 тысяч человек. Каждый день. Да, областный город. Настолько было популярным. Ну, вы можете сказать, что, конечно, вот эта личба обумовлена вот бедностью, такой скудостью вот этой вот культурной сферы, куда человек мог пайсці ўвогуле, особливо там в областным ці районном центре в той час. Но, тем не менее, эта личба застаецца этой личбой. И вот у 1960 годзе студия «Беларусьфільм» з Чырвонага касцёла, дзе она знаходзілася дагэтуль, пераязджае у спецыяльны збудаваны комплекс будынкаў сённяшні, які мы ведаем. Пачынае работу тры творчыя аб'яднання. Это аб'яднанне мастацкіх фільмаў, дакументальных фільмаў летапіс і тэлевізійных фільмаў тэлефільм, а таксама майстэрня мультыплікацыйных фільмаў. Кінастудыю узначальвае вядомы драматург Іосиф Дорскі. У сцэнарны аддзел прыходзіць працаваць Аркадзь Куляшоў, Максім Лужанін. І гэта павінна было змяніць вот эту заганную практыку запуску беларускіх фільмаў у творчасць паводле сцэнарыяў,
ад якіх адмаўляліся маскоўскія студыі вот кінематографісты на Москве. То есть вот такое сабе па шчырасці. Да, і вот так чаму з'явіўся Лужанін і Куляшоў у сцэнарным аддзеле, каб здымаць беларускія фільмы па беларускіх сцэнарыях. І вот тут зноў-такі пачынаецца барацьба старага з новым. Я зноў-такі не ўстрымаюся ад таго, каб зацытаваць вядомого беларускага рэжысёра Михаила Фігуроўскага. У 1962 годзе у нас ствараецца Саюз кінематографістаў БССР. Это была грамадская арганізацыя, якая павінна была такой супрацьвагой для такого дзяржаўнага беларусфільма, Міністэрства кінематографіі. Вот это такая вот громадская организация, где могли выказать свои думки непосредственно профессионалы, которые занимались кино. И вот Миколай Фігуроўскі задае залу на первом установчем съезде кинематографистов, 62 год, и он задает залу такое вот риторичное пытание. Ці не ў спадчынніках Сталіна, якія прыстасаваліся да новых фармулёвак, ходзім мы. Вось тое галоўнае пытанне, якое мусіць сёння задаць себе кожны мастак. Страх перед новым, паўтор даўно усім вядомых гатовых ісцін, нецярпімасць да нязвыклай выстрані пастаноўкі пытання або мастацкай формы, боязь усякага руху думкі. Усе гэтыя наступствы культу асобы Сталіна шмат у чым вызначаюць прычыны нашых адставанняў. Вот як бы адказваючы на гэтае пытанне, на пачатку 60-х у беларусфільме з'яўляецца так званае маладзёжнае аб'яднанне. Яно складаецца з выпускнікоў вышэйшага інстытута, дзяржаўнага інстытута кінематографіі в Москве. Часткова яны ураджэнцы Беларусі, якія па размеркаванні вяртаюцца на радзіму. Часткова яны абсалютна не ураджэнцы Беларусі, і для іх Беларусь это абсалютна адкрытая такая кніга невядомая. Но тым не менш, яны актыўна ўключаюцца ў мясцовыя культурныя працэсы, спрабуюць адаптавацца да вот мясцовай праблематыкі. И узначальвае это маладзёжнае аб'яднанне прафесор ВГИКа Сергей Скворцов, які часткова жыве в Москве, часткова жыве в Мінску, і вот ён сваімі былымі студэнтамі вот кіруе, дапамагае ім в плане сцэнарыяў, в плане пастановак, ну і, конечно, сваім аўтарытэтам ён уплывае на кіраўніцтва кінагаліны беларускай, каб дазволіць ім на нешта новае эксперыментальнае кіно. Ну, как бы вот московский такі вот мэтр кажа, што да, это можно, это вот трэба дазволіць такое. Віктор Тураў, які з'яўляецца сімвалам адлігі ў кіно беларускім, і сёння ўжо класік, ён у сваіх успамінах так перадае атмасферу 60-х гадоў беларускім кіно. Мы былі маладыя, захопленыя сваёй прафесіяй. На беларусфільме былі цудоўныя часы. Мы ездили на пляцоўку адзін да аднаго. Мы цешыліся кожнаму поспеху таварыша. Усе жылі ў атмасферы дзіўнага, шчаслівага братэрства. А якія здымаліся фільмы? Ну вот якія здымаліся фільмы. Давайте вот і паглядзім, якія здымаліся фільмы. Ну, все фільмы можна падзяліць на тыя, якія спрабавалі пераасэнсаваць па-новаму падзеі мінулай вайны, якія яшчэ балелі, зусім вайна скончылася, зусім яшчэ паўсюль былі яе сліды. І другая група фільмаў, знятых в той час, яна спрабавала асэнсаваць сучасніка. Перш за все, это молодого человека вот в гэтых умовах хрущевской адлігі. І вот якраз фільм Турова «Цераз могілкі», які быў зняты ў 1965 годзе, был якраз таким маніфестам нового беларускага кіно. На гэтым фільме выхавана была цэлая плеяда беларускіх рэжысёраў, больш маладых стаў такой вот класікай. Можна сказаць, што гэты фільм знят пад уплывам італьянскіх неарэалістаў. Можна сказаць, што на яго паплывалі і эксперыменты, якія праводзіліся ў Москве ў той час уже полным ходам. Это был, еще раз подкреслю, это был 1965 год. Ну, я думаю, что все глядели этот фильм, и не буду переказывать. Ну, давайте просто скажем, что новый погляд на немецкую оккупацию и человека белоруса у ёй вот этой оккупации, які, ну, вот просто кардинально чином адрозніваўся от того, что вот прапановывала офіцыйныя ідэалагемы вот еще 10 годов тому. Ну, можно давайте узгадаем, так само просто узгадаем, вот, что это и альпийская баллада Василя Быкова, 1965 год, это и, калі казаць про спробу асэнсаваць сучасніка на экране, это и стужка «Каханая» Ричарда Викторова, кинокомедия «Сашечка» Виталя
Чацверякова, этой «Тысячи вокнаў» Спешнева. Ну и, конечно, «Христос приземлился в Городне» режиссера-казачника Владимира Бычкова по сценарию Караткевича. На жаль, фильм не вельмі удаўся. І быў яшчэ плюс да таго забаронены цэнзурай, бо, канешне, цэнзурам не падабаўся галоўны герой Юрась Братчык, лицедей, речёны Христом. І зноў-такі не ўкладалася это ў галовы кінаначальства, і гэты фільм лёг на паліцы на амаль што на 20 гадоў. Вось как-то так. Вось цікава, вы узгадалі фільмы, якія былі зняты паводле літаратурных твораў, уласна кажучы, шестидесятніка. То бок у нас такая звязка атрымліваецца літаратуры, то бок выдаюцца новыя нейкія погляды літаратурныя, і яны ж адразу экранізуюцца. Да, абсолютно. Большасць гэтых фільмаў, пра якія я назвала, яны створаны на падмурку вельмі добрага літаратурнага матэрыяла. Это былі гатовыя ўжо літаратурныя творы. І это былі творы не толькі Быкова і Караткевіча, але таксама, напрыклад, таго ж Ніліна, расійскага аўтара, і іншых. Скажыце, калі ласка, а вось калі гаварыць пра тэатр і музыку, ці былі там нейкія новыя гэтыя з'явы, новыя падыходы, змены, альбо у меншай ступені, скажем? Я б сказаў, што тут прасочваюцца выразна два новых тренда. З аднаго боку, это пошукі нейкай нацыянальнай асновы, прычым не толькі выкарыстанне беларускай мовы на сцэне альбо у песні, але таксама пошукі нейкай беларускай існасці, беларускай сутнасці музычнага тэатральнага працэса. Так больш глыбокія пошукі, чым проста фармальна выкарыстоўваць мову ці пісаць тэксты да песен. А з іншага боку, это ўключэнне і тэатральнага і музычнага працэса ў какую-то агульнасусветную, скажем так, уключэнне дзейнасці тэатральных і музычных калектываў, кампазітараў, драматургаў у агульнасусветны культурны і творчы працэс. Так я б сказаў. Два таких тренда. Они нібыта і супярэчаць адзін аднаго. З аднаго боку, такая універсалізацыя, касмапалітызм, а з іншага боку, это пошукі нацыянальных каранёў. Мне падаецца, это такая якраз добры прыклад такой дыялектыкі. Той самай дыялектыкі, якая вызначыла накірункі развіцця беларускага тэатра і беларускай музыкі у другой палове 50-х і першай палове 60-х гадоў. Калі казаць пра тэатр, конечно, трэба узгадаць імя Андрэя Макаёнка. Праз год пасля смерці Сталіна ў 1954 годзе на сцэне беларускага тэатра імя Янкі Купалы выходзіць яго п'еса «Выбачайце, калі ласка». Это был вельмі важны твор. Ён быў папулярны вельмі. Нібыта п'еса ўздымала канкрэтную праблему прыпіскі ў збожжаных рыхтоўках. Але з самой п'есы, з яе маналогаў, з яе рэплік, паўставала пытанне аб эфектыўнасці калгаснай сістэмы ў цэлым. Ай-яй-яй, пытанне. Да. І на выездных спектаклях, а это, яшчэ раз падкрэслю, это быў вельмі папулярны спектакль, і тэатр рабіў выездныя спектаклі, рэгіёны, правінцыю. У сяле калгаснікі у сваіх клубах падчас спектакля і пасля спектакля здаралася, спрабавалі скінуць навязаных райкомамі старшынь калгасаў і паставіць сваіх людзей. І работнікі райкомаў скардзіліся ў Міністэрства культуры, што пасля гэтага хуліганства, меўся на ўвазе спектакль, хоць домой не ідзі. Макаёнак працягваў даследаваць у сатырычнай форме калгасную рэчаіснасць, свае камедыі, каб людзі не журыліся. Но тут ужо пачаліся сур'ёзныя цэнзурныя перашкоды. Можа быць, іх не было такіх сур'ёзных перашкодаў, але гэту п'есу, каб людзі не журыліся, надрукаваў беларускі мігранцкі часопіс «Бацькаўшчына», які выдаваўся в Мюнхене. І, канешне, гэта паставіла фактычна крыж на гэтай п'есы, ее адклалі ў бок. Зато наступная п'еса «Лявоніха на арбіце» ўжо не змяшчала амаль што ніякіх падвохаў і схаваных падтэкстаў, і яна ўжо трыумфальна прайшла па ўсёй савецкай, я маю Савецкага Союза сцэне. І гэта быў самы такі папулярны спектакль доўгі час у Беларусі. Калі казаць пра, я казаў пра такую глобалізацыю,
імкнення увайсці в нейкі сусветны кантэкст, што таксама ўспрымалася, дарэчы, вельмі насцярожана з боку ўлады. Давайте я просто назову пару спектакляў і стане все зразумела. Я маю на ўвазе 57 год рэжысёр Геренбург ставіць у Віцебскім драматычным тэатры імя Якуба Коласа спектакль «Апошні прыпынак». «Апошні прыпынак» паводле ремарка. Нечакана, да? У Купалаўскім тэатры вялікую папулярнасцю карыстаецца спектакль Бориса Эрина «Ліса і вінаград», драматург Фігерейдо бразильскі. И, конечно, такая белорусская театральная классика – это «Двое на орелях», премьера 63 год, постановка Диамары Нижниковской, пьеса Уильяма Гибсона «Двое на орелях». Уильям Гибсон «Двое на орелях». Герои якой, Янковский и Климова, яны застаюцца самотнымі як падчас знаёмства, так і ў фінале п'есы. То бок нават кахання не позбавляет человека от одиноты. И... конечно, такие спектакли не могли з'явиться еще 10 годов тому. Да. Так, без хэппі-энда нават. Без хэппі-энда и этой надуманных конфликтов, борьбы доброго с лепшим. Да, такие... Это все так одразу же было обвинувачены у таким пессимизме, и так далее. А калі гаварыць пра музыку, па-першае, якія жанры былі і ў чым выражалася наватарства і нейкія традыцыйныя рэчы? Новаторство выражалася ў творчасці беларускіх кампазітараў. Іх было шмат, но безумоўнымі лідарамі этого новаторского процесса был наш славуты уже классик. Мы сегодня, бачите, кажем, я говорю про новаторов, но это сегодня классики беларускага музычнага мастацтва. Это Дмитрий Смольский, які таких творах, як «Першая сімфонія», это 1962 год, і асабліва араторія песня Хіросімы на вершы японскіх аўтараў. Асабліва апошняя выклікала вострыя спрэчкі, рэзкую крытыку на 5-м з'ездзе кампазітараў БССР, бо ў ёй увогуле адсутнічала ладавая альбо тональная аснова. Затое аўтар выкарыстоўвае розныя прыёмы сонарыстыкі аж да пастукавання костачкай пальца по накрывцы рояля альбо гульні на яго струнах. Вы разумееце, што падобныя новацыі, конечно, яны так просто не праходзілі, выклікалі нездавальненне, такое раздражненне у прадстаўнікоў такого сацыялістычнага канона у музычным мастацтве. И другое прозвище хотелось бы назвать, это Евген Глебов. Евген Глебов добра сёння вядомы всім. Его дебют, такой дебют, які зрабіў его такой музычнай зоркай беларускай, это балет «Мара», які адбыўся у оперным тэатры нашым і был абсолютно новаторским проектом. Ён вельмі сам Глебов казаў, што ён напісаны быў под уздзеяннем творчасці Гершвіна. І это был першы такі беларускі твор на сучасную тэму у галіне сцэнічнага мастацтва. Упершыню ў его партытурах былі выкарыстаны вокал, саксофоны, электрогитары. И это было сапраўды абсолютно революцией. Да? Это я подходил оперный театр, 1962 год. Глебов на гэтым не спыніўся, и потым была другая сімфонія в 63 годзе, была Полесская сюіта, створаная по мотывам беларускіх песен. И калі казаць про беларускую песню, то тут, напэўна, абавязкова нам трэба згадаць з'яўленне аўтарскай песні, як таксама феномена эпохі адлігі. І нашим таким першым бардам, імя якого сёння, конечно, подзабыта, это был Арик Круп, які пасля заканчэння інстытута кінаінжынераў Ленинградского института киноинженеров, апынуўся тут по размеркаванню в Мінску и стаў адным з першых таких лідараў і арганізатараў бардаўскай песні Беларусі. Ён стварыў клуб самадзейнай песні «Свіцязь». Ён написал больше 100, тут в Мінску он написал больше 100 песен, сярод якіх такими бестселлерами з'яўляецца эта песня «Белоруссия», по-русски, конечно, он русскую писал. Так называли Белоруссия. Да, «Белоруссия». Его знакомитейший хит – это «Заморозки», які сегодня вы можете послухать на YouTube. «Заморозки», «Три шлюпки».
Ён сам быў вялікім аматарам турызму, ён праводзіў фактычна палову жыцця з заплечнікам. І фактычна ён так і загінуў у 1971 годзе ў 33-гадовым узросце. Тут бачыце, колькі супадзення, у 33-гадовым узросце. І ён загінуў пад лавінай разам з 8 таварышамі альпіністамі на подступах да перевала Піхтавы ва ўсходнім Саяне. Ну, пакінуў пасля сябе вот такую спадчыну бардаўскую, якую, ну, спецыялісты, канешне, памятаюць і аматары. Дзякуй вялікі, вельмі насамрэч цікава і зразумела, што мы ў межах нашай размовы, ну, літаральна вось такімі сполахамі, пражэктарам проста падсвяцілі некаторыя імёны, і тут можна даследаваць і даследаваць. Гэта вельмі цікава. У нас з'явілася новая рубрыка ў падкасці, я зараз практыкую такую новую рубрыку, гэта пытанне ад падпісчыкаў. І вось да вас паступіла ад нашай падпісчыцы, слухачкі Яны Ўладыкі 3 пытання. Они, магчыма, крыху асабістыя. Я вам задам іх па чарзе. І першае пытанне. Ці памянялася ваша асабістае ўспрыняцце вось гэтага перыяда як дзіцёнка 60-х года, які сам трошкі пажыў гэтую эпоху вось пасля напісання вашай кнігі, пасля даследавання гэтага часу? Канешне, абсалютна памянялася. Яго і не было, да, былі ўспаміны нейкія, можа быць, пра такое глыбокае дзяцінства, спалохі там нейкіх там мінскіх вуліц, там нейкіх, да, ці там вобразаў бацькоў, былі такое вот. Так што ніякага канцэптуальнага разумення эпохі ў мяне не было до таго, як напісаў эту кнігу. А зараз оно ў мяне з'явілася, конечно. Так, добра, другое пытанне. Ці былі моманты, факты, адкрыцці, якія здолелі вас, дасведчанага гісторыка, здзівіць? Конечно. В этом и есть прелесть нашей працы, что периодично здзіўляешься. А можете прывесці нейкі прыклад вось нейкага факта, які вас здзівіў падчас даследавання? Да, конечно. Ну, вот, напрыклад, меня вельмі здзівіла інтрыга, якая закручивалася, такі вот дэтэктыў, які закручивался вокруг американской выставки в Москве, Мінску, прабачце. Американская, яка адбывалася ў оперным тэатры, там, з пошукаў шпіёнаў, там, з ідэалагічнымі баталіямі, якія адбываліся вакол гэтага, з імёнамі людзей, якія былі задзейнічаны. Ну, я так пунктирно это показал в книжке, так что пераказваць не буду. Читайте, да. Да, абавязкова. І трэцяе пытанне. Ці ёсць нейкія цікавыя паралелі з перыядам, які таксама быў пад вашай пільнай увагай 17-29 год? Ну, альбо, можа, з 30-ми гадамі? Да, конечно, доброе пытанне, да. Ну, ведаць, я б, вот, адказваючы на гэта пытанне, я хочу сказаць, што ввогуле канцэптуальна вот ёсць такія 3 ліберальныя хвалі у савецкім 20 веку. Это 20-е гады, якія ўвашлі в нашу гісторыю пад назвай НЭП, новая эканамічная палітыка. Это хрущёвская адліга, ну, это Горбачёўская перабудова. Вот гэтыя 3. Яны все 3 гэтыя перыоды вельмі цікавыя з пункту гледжання гісторыка. Там вельмі цікавыя матэрыялы для даследавання. І увогуле такія вот паваротныя моманты гісторыі, конечно, нас перш за все, конечно, цікавяць. Калі адбываецца ломка нейкіх старых канонаў, якія з'яўляюцца на гэтых паваротах крутых, заўсёды з'яўляюцца яскравыя постаці гістарычныя. Нас, конечно, цікавяць такія вот паваротныя узлавыя моманты гісторыі, як НЭП, як адліга, як перабудова Горбачёўская, да. Так што вот такая вымалёўваецца такая трылогія. Ну так. Трылогія. Насамрэч, для мяне вельмі цікава таксама было пачытаць, я не ўсё прачытала, часткова прачытала вашу кнігу, але вельмі цікава, таму што таксама вось у маім уяўленні, ну, такім стэрэатыпічным, што савецкі час нічога там цікавага не было, што там нейкае ўсё дранцвелае. Так што 20-е стагоддзе закрэслівай. Так, што там нейкае ўсё, толькі вайна была, і там адліга, ну так, быў 20-й з'езд, але, ну так, нешта там, ну так, не было нейкага яскравага нечага. А аказваецца, нават у межах афіцыйнай культуры там былі баталіі, там сапраўды была дыскусія нейкая, там барацьба была. І гэта насамрэч вельмі цікава вось пабачыць, якім чынам гэта адбывалася. Вось вы казалі, напрыклад, пра тое, што вярталіся пісьменнікі, і мне было цікава прачытаць, што сапраўды на паседжаннях, калі размяркоўвалі кватэры, што сапраўды агучвалася, што давайце, ну, здадзім вось гэтаму чалавеку кватэру, таму што ён пацярпеў ужо у гулагу, што ён перажыў такія цяжкасці, давайце яго ў чарзе там павышэй паставім. Гэта вельмі цікава, такія жыццёвыя моманты.
Да, я з вами пагаджаюся. Я вас віншую... Вучым гісторыю. Вучым гісторыю, так. Я вас віншую з выхадам гэтай кнігі, я вельмі ўсцешаная. Дзякуй вялікі. І я спадзяюся, што неўзабаве новыя вашы кнігі і новыя вашы даследаванні, і я з задавальненнем вас запрашу яшчэ ў падкаст з новымі вашымі тэмамі. Абавязкова дзякую за запрашэнне. Абавязкова, калі будзе нагода, прыйду. Дзякуй вялікі, што паслухалі гэты выпуск. І ў канцы я хочу даць 2 рэкамендацыі нашых цікавых рэсурсаў, на якія я падпісана сама. Так, я хацела бы парэкамендаваць тэлеграм-канал, які называецца «Жывапіс», дзе акурат разглядаюцца сусветны жывапіс. Ён на беларускай мове, і тут разглядаецца мастацтва сусветнае розных гадоў. Вельмі цікава, вельмі рэкамендую. А калі гаварыць пра савецкую гісторыю, то тут я б хацела парэкамендаваць тэлеграм-канал «Беларускі піянер», які акурат прысвечаны гісторыі БССР у вобразах, дакументах і розных невялікіх фактах. Спасылкі будуць у апісанні. Дзякуй вялікі слухачам, дзякуй вялікі падпісчыкам у сацыяльных сетках, дзякуй вялікі спонсарам на платформе Patreon і Buy Me Coffee, і да новых сустрэч.